Добрый день, шановное господарство. Сегодня у гостях у программы «Мова на ново» один из самых ведомых белорусскомовных людей сучасности. Это дарадца Светланы Тихановской, Франак Вячорка. Привитание, Франак. Витаю, добрый день. Франак, вы гадавалися с самого дзяцінства цалкам на беларускай мове. Неяк вы згадалі, што вы былі дзіцем у такіх цяплічных беларускіх умовах. Не адчувалі вось вы такой адчужанасці ад свету, ад расійскамоўнага пераважна Мінску тыя часы? Як гэта было? Ну, са светам даводзілася пастаянна перасякацца. Калі выходзілі ў двор, мы жылі на вуліцы Некрасавай, там футбольная пляцоўка. Ясна, што ўсе іншыя дзеці размаўлялі па-расейску. А я говорю по-белорусски. И было вельми складано, потому что когда в футбол гуляли, я то по-белорусски кричу, а не все эти дети разумеют, что я от них хочу. Ну так я им там перекладал, проводил политинформацию, так само, что отбывается в Украине. Это был еще самый початок лукашенковской эпохи. Ну и потом, когда выезжаешь в город уже, и потом, когда начал в лицее учиться Колосовским у центра на Кирова, там уже постоянно и с продавачками доводилось свариться, и с этими кондукторами, контролерами у троллейбусах, трамваях. Ну, але я потиху всех переучивал на белорусскую мову. Потом уже заявились свои вороги и свои сябры сярод працаўнікоў публичного сектора. Але самое важное – это николи не отступать. Разумею, завжди треба просто гнуть свою линию, тримать свою позицию. Хай яны переходят на белорусскую, а не ты будешь переходить на российскую, подстроиваючись под их. Были выпадки, коли белорусская мова вельми вам допомагала в житті. Магчыма, часам можно было познайомиться с девчиной, привабить ей на увагу белорусской мовой. Ці яшчэ нешта? Ну, у школе, само собой, у школе, калі ты беларускамоўны, ты ў цэнтры ўвагі. Праходзяць гэтыя настаўнікі, там у пятай класе, напрыклад, змяняецца ўжо набор настаўнікаў, з'яўляюцца больш складаныя дарослыя прадметы, а ты такі адзін беларускамоўны, і на сябе звяртаюць увагу. Некаторыя думаюць, што ты выскачка, некаторыя думаюць, о, ён беларускамоўны, і бачна, што там шэпчуцца па завуголлях. Старшакласнікам гэта не заўжды падабалася, яны гэта лічылі, што такая спроба выпендрыцца. Калі ж там у знаёмствах з дзяўчатамі там ці ў горадзе на нейкіх тусоўках, ну то гэта адназначны плюс. Беларуская мова асацыявалася, што гэта інтэлігент, чалавек, больш прасунуты. Тады беларускамоўных было менш у горадзе, было менш заўважна беларускай мовы, нават чым, ну, можа быць, да 20-го году. І гэта было сведчанне сучаснасці. Беларускамоўныя сядзелі ў інтэрнэце, беларускамоўныя тусаваліся, ведалі больш, чым іншыя. Ну і гэта спрыяла. І многія кажуць, што беларуская мова калгасная, ўжо давно так ніхто не ўспрымае насамрэч. Для новага пакалення беларуская мова – гэта прыкмета нейкай сучаснасці, досвечанасці, нават крутасці. І я памятаю, што многія нават такія зацятыя расійскамоўныя, яны ўлавілі гэтую фішку, гэты трэнд, і таксама спрабавалі там пару-тры словы па-беларуску ставіць у нейкую побытавую размову. Франак, а ці можна беларускую мову папулярызаваць па-расійску? Можна, але не пажадана. Ёсць такі падручнік «Беларуская мова для небеларускамоўных». Яе можна там даць на стол тым, хто адмаўляе у прынцыпе там важнасць ведання беларускай мовы. Можна, безумоўна, рабіць нейкія картачкі, дзе паказваць цікавыя беларускія словы, беларускія рэчы, каб зацікавіць, прыцягнуць. Але ўсё-ткі, калі ты хочаш людзей навучыць нечаму, трэба вучыць на той мове, на якой якую рэшт мы вывучаем. Таму хутчэй трэба не на расійскую мову пераходзіць пры папулярызацыі беларускую, а думаць пра форму. Праз якую форму можна дагрукацца, можна зацікавіць. Павінны быць нейкія масавыя, шырокадаступныя фарматы. Вось як мы ў 2000-х годах пачалі рабіць пераклады фільму на беларускую мову, зрабілі «Шрэк 2», «Шрэк 3», «Крымінальнае чтво», «Любоў насамрэч». І нават расійскамоўныя, якія ўвогуле ніколі не цікавіліся там палітыкай, грамадскай дзейнасцю, беларускай мовай, яны пачынаюць вучаць: «О, ты знаеш, што вот па-беларускі вот такое слова». І яны потым пачынаюць там цікавіцца, гугліць, ўжо пазней, калі Гугл з'явіўся і стаў нормай жыцця. І цяпер там пры дапамозе там Ютуба, Інстаграма, ТікТока спакойна сярод расійскамоўных можна рабіць беларускамоўныя прадукты. І калі нехта кажа, я па-беларуску не разумею, гэта неправда. Значыцца, усе добра разумеюць. Не хапае толькі нейкага натхнення, так, ці нейкага прыкладу. Прыкладу, натхнення, матывацыі, разумення, што мова, беларуская мова табе патрэбная ў жыцці. Імідж. Трэба імідж беларускай мовы аднаўляць, таму што ёй пастаянна навязваюць, што яна маргінальная мова, не мае будучыні, вымерлая. Такія заявы трэба спыняць адразу. Паказваюць, што гэта мова будучыні.
Гэта мова, на якой будзе размаўляць Беларусь у будучыні, гэта еўрапейская мова. Шукаць крутыя фішкі, звязаныя з беларускай мовай, каб разбіваць гэты міф, што вось там расійская мова там Дастаеўскага, Талстога, а беларуская мова хто на ёй піша, паказваць лаўрэатаў міжнародных прэмій, якія пішуць на беларускай мове, паказваць, як беларускамоўныя аўтары, якія фурор атрымліваюць на міжнародных там выставах, мерапрыемствах, і тады будуць казаць: "О, беларуская мова это круто", і самі будуць шукаць прадукты на беларускай мове. Франак, вы шмат працуеце дзеля вольнай, незалежнай, дэмакратычнай Беларусі. Колькі моваў дзяржаўных будзе у вольнай Беларусі? Ну, асабіста я лічу, што павінна быць адна дзяржаўная мова, адна беларуская, так як было раней. Дзяржаўная мова, это значит, что чиновники, улада, номенклатура, они повинны ее володать. Справоводство повинно быть на белорусской мове. Коли на белорусской мове заговорить улада, будут говорить в том лику и люди. Зараз же белорусская мова просто выкинутая из життя. И что еще горше, часто люди, которые разговаривают по-белоруску, зазнают переслед и дискриминацию. Я уверен, что когда будет это накерованная державная политика, поменять соотношения белорусско-мовных, российско-мовных, отримается достаточно худко, и не треба будет никакого примусу. Вы поглядите, как в Украине процесс отбывается. Было еще в минулом году, перед войной, там летняя третина населения говорили завжди по-российски, а больше за половину говорили на двух мовах. Зараз знайсці тих, хто виключно користується російською мовою, ну, принаймні, так кажу, у питаннях практично нема. Тому що є мотивація, і вони зрозуміли коштовність білоруської мови, української мови для українців. Так само і білоруси зрозуміють коштовність білоруської мови, що це не тільки інструмент комунікації, але це так само об'єкт національного гонору, і це зброя в обороні своєї країни. Що треба зробити одразу ж? Для падтрымання беларускай мовы у вольнай Беларусі. Же першае дзеянне, якія неабходна адразу зрабіць, прыняць. Дзяржаўныя медыі, публічная камунікацыя улады павінна быць пераведзеная на беларускую мову. Беларуская мова павінна не намінальна, а фактычна стаць дзяржаўным публічным там інструментам. Павінна быць у сферы рэкламы забяспечаная прысутнасць беларускай мовы. Я думаю, што спалучэнне законаў, якія абараняюць беларускую мову ад дыскрымінацыі і пераследу, у спалучэнні з такой комплекснай праграмамі, магчыма, падтрымкі, стымуляцыі беларускай мовы, яны вельмі хутка памяняюць сітуацыю. Треба увесці беларускую мову у школах, каб дзеці пайшлі ў першыя класы школ і вучыліся там па-беларуску. Вярнуць беларускую мову ва ўніверсітэты, таму што ва ўніверсітэтах практычна яе не засталося. Там некий совсем маргинальный процент. Я думаю, что нам треба будет тут працаваць с приватным сектором, бо приватный сектор может зрабіць больше, чем многим здаецца, как перевести и свою маркетинговую працу, и публичную коммуникацию, брендинг на белорусскую мову. Мы бачили этот тренд до 2020 года, когда бренды начали шукать там белорусскомовные там назвы. І треба зробити це просто нормою, стандартом. Були такі фестивалі білоруськомовної реклами «Аднак», які стимулювали приватний сектор для переходу. Їх треба робити на державному зроні. Франак, чи копійчиной або навіть цілим рублем можна захвочувати викладчиків, службовців, представників державних органів, використовувати білоруську мову у зносинах з громадянами? Чи це етично, чи все ж це не вельмі адпавядае вось нормам этычным сучаснасці? Ну, вядома, этычна, можна і трэба. Трэба ствараць пазітыўныя стымулы да выкарыстання беларускай мовы. І гэта заданне дзяржавы. Тое, што мы апынуліся вось за 30 гадоў у гэтых абцугах расійскага рэжыму, прывяло да таго, што там беларуская мова яна, ну, перастала быць патрэбнай і цікавай. Таму тыя настаўнікі, дзяржслужбоўцы, приватные бизнесы, которые будут користаться белорусской мовой, они должны иметь мотивацию. Мотивация может быть не только там, финансовые некие стимулы, это может быть некие праздники, фестивали, мероприемства, публичные отзначения. У некоторых державах для популяризации своих мовов вводились некие там гоноровые списы, листы. Можно робить там, когда держава, например, инициирует некие приемы, там у падтрымку, дзе адзначаць тых, хто асабліва там дабіўся поспеху альбо актыўна працуе ў сферы пашырэння беларускай мовы. Ну і ясна, што мы там не можам прымусіць усіх размаўляць па-беларуску, і ў нас няма такой мэты
примусово та робіць. Многія людзі, якія прожылі ўсё жыццё ў расійскамоўным асяроддзі, будуць гаварыць па-расейску. Але каб новае пакаленне, яно мела асяроддзе беларускамоўнае, гэта наш абавязак. Каб не трэба было людзям шукаць, гугліць, дзе там гэтыя беларускамоўныя тусуюцца, хачу да іх далучыцца. А каб у іх была такая магчымасць кожны дзень, у школе, у дзіцячым садку, ў універсітэце, там, на гуртках, каб яны ведалі, што вось тут я магу палепшыць свае веды беларускай мовы. Вось у мяне ёсць яшчэ такая рубрыка, калі я заўсёды пытаю пра любімыя словы ці прымаўкі суразмоўцы. Франак, можа, у вас ёсць свае беларускія словы, якія вы ўжываеце вельмі часта, альбо прымаўкі любімыя? О, прымаўкі. Да. Людзей слухае свой розум май, адкрадзенага не пасыцееш. Гэта таксама праўда, так. Гэта праўда. Можа, ёсць словы, якія вы вельмі часта ўжываеце? Я ўжываю часта слова «файна». Многія думаюць, што это англіцызм, але это неправда. Ён прыйшоў у беларускую мову праз нямецкую. І, у прынцыпе, стаў абсалютна такім самадастатковым беларускім словам. Гэта, можа быць, я грашу, злоўжываю гэтым словам. А усе беларускамоўныя вітанні вельмі файныя. І адрозніваюць, зноў жа, нас ад там, «добрый дзень», «вітаю». Вітанкі. Здароўкі часам здароўкі, можна ўжываць, так, правда? Таксама адрозніваюць нас там ад іншых. Ну, яно гучыць неяк мякчэй. У прынцыпе, беларускай мове класныя словы, што яны вельмі прыгожа гучаць, калі змякчаюцца, альбо калі выкарыстоўваеш тыя ласкальныя суфіксы. Так, яно... Ну, калі там па-расейску, ну, ўсё роўна грубавата альбо там ненатуральна гучыць. А беларуская мова гэта ўсё. Беларуская мова яна дабрэйшая, яна такая цяплейшая. Яна настройвае на сяброўскія нейкія адносіны, на нейкую камфортную, адкрытую размову заўжды. Мне падаецца безэквівалентная лексіка, якой можна заўжды там дражніць расейскамоўных. Усе гэтыя словы, якія толькі ў нас ёсць, стіркі, сёрбаць. Шуфлядкі, сцізорыкі, брукаванкі, знічкі. Я, напрыклад, да мяне часта, напрыклад, звяртаюцца выпадковыя людзі ў тэлеграме, пішуць інстаграме, не пра палітыку, а пішуць там, а вось, як перакласці некае слова на беларускую мову, абсолютна левыя людзі. Вы сталіся такім экспертам у беларускай мове, так? Ну так, так, але я проста бачу, што ў людзей, і я напішу некія словы, абсолютна, з некія там навуковыя там лексікі, там ці некія праграмісты. Ось, я разумею, што нам яшчэ вельмі шмат словаў трэба стварыць. Беларуская мова таксама, дарэчы, працэс, і тое, што павінна стымуляваць дзяржава і экспертную супольнасць. Шмат такія словы трэба ствараць, таму што зараз носьбітаў мовы не так шмат, і трэба, калі носьбітаў не так шмат, трэба стымуляваць стварэнне новых словаў, таму што з'яўляецца шмат новых прадметаў, аб'ектаў, мы не ведаем, як іх называць, выкарыстоўваем там запазычаныя словы, а можна мець ствараць, і магчыма трэба ў тым ліку свае. Беларуская мова такім чынам дае прастору для творчасці, для крэатыўнасці. Так, калі мы можам праявіць сябе, свае здольнасці вось, у стварэнні новых словаў нават. Дарэчы, падзялюся наконт памяншальна-ласкальных суфіксаў. На Палесі я сустракаў іх ўжыванне нават з такімі словамі, з якімі звычайна яны не ўжываюцца. Напрыклад, бабуля казала «мусічкі». Яны, мусічкі, сядзяць там на прызбе. Альбо трэбачкі. Трэбачкі нам гэта, напэўна, вырашыць. Супер. Я ўпершыню такое спаткаў, вось пад Пінскам вельмі часта там людзі гэта ўжывалі. Таму сапраўды нашая мова, яна ласкавая, яна дае магчымасць людзям быць прыязнымі. Абсолютно. Ласкавымі. Настройвае на гэта, так. Так. І хто пасля гэта скажа, што беларуская мова там грубая, непатрэбная, наадварот. Як можна пабудаваць сяброўскую сямейную атмасферу без такіх слоў, як мусічкі, трэбачкі, так. Вось інші. Альбо нават можачкі. Першыню чуў. Франак, дзякую за сардэчную, душэўную размову, а мы далей размаўляем па-беларуску. Усяго добрага вам, сябры!